Пахвалёны Езус Христос. Добрый дзень, прывітанне ўсім. Пачынаем такі цыкл, звязаны з пазнаваннем Бібліі. І вельмі я ўдзячны і Господу, і тым людзям, которые неяк там натхнілі, справакавалі, каб гэты цыкл, гэтая серыя гэтых запісаў выйшла. І гэта не будуць каментары да самой Бібліі, да канкрэтных урыўкаў Святога Пісання. Гэта скарэй такія тэмы, як уводзіны, каб разумець, што такое Біблія, навошта Біблія, як яе чытаць, што гэта за рэсурс, ну і так далей. І першая наша тэма, яна гучыць «Навошта нам Біблія?». Гэта такое фундаментальнае пытанне, таму што калі мы на яго не ўмеем адказаць, і мы не ведаем, навошта нам яна, то само сабой, што ў нас не будзе ніякіх рэсурсаў, такіх духоўных і чалавечых, каб яе пазнаваць, старацца, разбірацца і так далей. Гэта ўсё адно як знакамітая фраза філосафа Ніцшэ, который казаў: «Калі чалавек ведае навошта, ён ведае як». І я бачу, як жа гэтая фраза працуе ў многіх выпадках. І гэтая тэма нам зараз не выключэнне. Калі чалавек будзе ведаць, навошта яму Біблія, якое значэнне яна мае для жыцця духоўнага, для адносінаў з Богам, то чалавек будзе мець тады і рэсурсы, каб пазнаваць Слова Божае. Калі ты не ведаеш вартасці гэтага, то ўсё. Табе не хочацца, ты не будзеш унікаць, ты не будзеш разбірацца, ты знойдзеш тысячы прычынаў і апраўданняў, чаму ты не можаш чытаць Біблію. І недзе там, вось пад ценню гэтай фразы Ніцшэ, прабуем адказаць на гэтае пытанне, навошта нам Біблія, для таго, каб мы пасля ведалі, што з ёй далей рабіць. Навошта нам Біблія? Калі паглядзім на дзейнасць Хрыста, то убачым, што вакол яго збіраецца агромная колькасць людзей, так паказвае Евангелие, але гэта людзі вельмі розныя. Напэўна, тут будуць розныя прадстаўнікі розныя групы. Это садукеі, фарысеі, пасланцы Ірада, гэта будуць язычнікі, это будуць рымскія легіянеры, гэта будуць зелоты, гэта будуць габрэі з Юдэі і галілейцы. Ну і карацей, это розныя катэгорыі людзей, хоць Ізраіль невялікі, але так шмат розных плыняў, прадстаўнікоў і так далей. Але збольшага можна сказаць, што ўсе гэтыя людзі вакол Хрыста, яны дзеляцца збольшага на две групы. Гэта натоўпы і вучні. І чым характэрныя натоўпы? Такія выдзяляю тры рысы, которые характарызуюць натоўпы. Першая рэч – гэта інтарэс. Гэта людзі, которые прыходзяць да Хрыста, таму што ім нешта трэба. Яны бачаць цуды, як у моманце размнажэння хлеба Гасподзь наш кажа: вы шукаеце мяне таму, што нават не таму, што вы бачылі знак. Знак – это нейкі скрыты пасыл, нейкая інфармацыя, яго трэба расшыфраваць, расчытаць. А Христос кажа не таму, што вы бачылі знак, шукаеце мяне, а таму, што елі хлеб, дасыта і насыціліся. Вы убачылі ў гэтым выгаду нейкую. І вось агромная колькасць людзей, таму што ім нешта трэба ад Хрыста. Яны чакаюць аздараўлення, яны чакаюць вырашэння сваёй праблемы фінансавай, яны пракажоныя, канешне, аздараўлення і каб вярнуцца ў грамадства, каб не мучацца. І падобна, сёння таксама пераважная частка людзей, которые там недзе збіраюцца ў храмах, у святынях хрысціянскіх, это людзі, которым нешта ад Бога трэба. Я это так ласкава называю, што гэта людзі інтарэсу, гэта людзі бізнеса. І прычым не тое, што некаторыя сапраўды нахабныя,
таму што яны проста ад Бога нечага патрабуюць і ўсё, а некаторыя ўдзячныя за тое, што Бог дае ці здольны даць. І людзі гатовыя за гэта панесці нават нейкую ахвяру, заплаціць. І таму часта да святара прыходзяць людзі і там кажуць: памаліцеся, да, і мы за гэта гатовыя грошы заплаціць, колькі трэба. Альбо колькі трэба свечачак паставіць. Мы гатовыя панесці нейкія там кошты ахвяры за гэта. Але мы маліцца не будзем, вы памаліцеся, да, вы выпрасіце ў Бога, каб нам добра там было, ці некаму добра было з нашых, а мы за гэта заплатім. І гэта бізнес. Гэта таксама людзі, прадпрымальнікі, падпісваюць дамовы, і там ёсць дамова двух бакоў. Адзін абавязваецца там паставіць тавар, даставіць, а другі абавязваецца заплаціць своечасова. І гэта, называюць так, бізнес-хрысціяне. Часам этот бізнес даволі агрэсіўна выглядае, часам так наіўна. Карацей кажучы, это пытанне інтарэсаў. І таксама тады, калі экзарцызмы адбываюцца, Христос выганяе злых духаў, это таксама своеасаблівы бізнес. Таму што у людзей праблема, яны сутыкнуліся са злом, і трэба, каб Бог іх асвабадзіў. Ім не патрэбны сам Бог, ім трэба асвабадзіцца. Другая, часам таксама тут магчыма і палітыку трэба данесці. Сюды занесці. Палітыку, патрыятызм. Людзям проста гэта тое, што нас аб'ядноўвае, як народ, як нацыю. Мы там католікі, мы беларусы, мы палякі. Тут моляцца па-беларуску, ці па-польску, ці па-руску. Это таксама свой інтарэс. Таксама свая выгада. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община «Мужчины Святого Иосифа» хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом! Другая група людзей з гэтых натоўпаў – гэта тыя, хто шукае сенсацыі. У нейкай ступені гэта своеасаблівая выгада, але трошку яна адрозніваецца, таму што жыццё яно нуднае для некаторых людзей. Духоўны свет ён іншы, непазнаны, да якога мы не прызвычаіліся. Это нешта новае. І людзі шукаюць цудаў. Людзі шукаюць знакаў, людзі шукаюць спецэфектаў. Фарысеі кажуць Хрысту: які нам знак учыніш, каб мы паверылі табе. Яны ўвесь час патрабуюць нейкага знака. Ім увесь час нечага мала. І цікава, нашыя часы, агромная папулярнасць тэмы экзарцызмаў, звышнатуральнага нечага, суперпапулярны серыял «Сверхъестественное». Альбо з гэтай тэматыкі: вампіры, духі, нешта скрытае, эзотэрычнае. Гэта пошукі нейкай сенсацыі. Часам людзі шукаюць нейкіх дароў, нейкіх перажыванняў, нейкай містыкі. Там, Бог пачынае з намі гаварыць, Бог дае знакі. Тут пытанне не ў тым, што гэта Бог дае, што нам Бог патрэбна, а это нешта, ёсць прарокі, нехта чуе нешта, нехта бачыць, нехта перажыў, нехта падчас малітвы зваліўся, нехта там яшчэ. Это пошукі сенсацыі. І гэтага таксама шукаюць натоўпы. Зрэшты, з катэгорыі, напэўна, такой выгады, магчыма,
тэма эмацыйнасці таксама сюды трэба было б занесці, што чалавек шукае нейкіх перажыванняў, нейкага эфекту. Вот, не столькі сам Бог, колькі мне з гэтым Богам трэба, каб было б добра. Калі я памаліўся і я не перажываю нейкай радасці, нейкае перажыванне, то навошта мне тады гэтая малітва? Там людзі часта кажуць, я не адчуваю ў малітве, да, вот нечага, чаго я хачу адчуць. Вот это таксама нейкае, вот я буду маліцца таму, што мне нешта трэба, нешта адчуць і перажыць. Там, канешне ж, неабходная любоў Божая. Это не уяўляю, як мы, як веруючыя, можам жыць без любві Божай. Але агромная колькасць людзей, вот яны не будуць маліцца, ці яны адразу расчаруюцца ў малітве, калі яны не будуць нейкім там чынам адчуваць любві Божай. А ніхто ж не сказаў, што павінны адчуваць. І нідзе Гасподзь пра гэта не казаў, што будзе такая заканамернасць. Ты молішся, адчуваеш любоў Божую. Альбо прысутнасць Божую адразу адчуваеш. Не, няма такой заканамернасці. Часам да, часам не. Но вот это таксама, вот это пошукі перажыванняў, эмоцыі, это таксама вот эта рыса натоўпу нейкай выгады, нейкі спецыфічны бізнес для мяне самога. Да. І трэцяя катэгорыя людзей з гэтых натоўпаў – гэта людзі, которые трымаюцца традыцыі. Таксама свой інтарэс у этом ёсць, таксама спецыфічны бізнес. Фарысеі, которые спрачаюцца пастаянна з Хрыстом, вось яны маюць прэтэнзіі да яго, што ён парушае традыцыі. А што такое традыцыя? Гэта вот такія фразы гучаць. Так заўсёды было. Так нас выхавалі. Так рабілі мае дзяды. Так рабілі мае продкі. Так робяць мае суседзі. Так прынята у нас. Там на Віцебшчыне, на Гродзеншчыне, у касцёле, у нашай парафіі. І люди, которые такими катэгорыямі думаюць, яны не задаюць пытанне, як правільна, па-божаму гэта, не па-божаму, як Гасподзь на это глядзіць. Не, тут няма такіх пытанняў. Тут гучыць так заўсёды было і павінна быць, падразумеваецца. Да. Это даволі такі небяспечная з'ява на самой справе. І Христос, ён ідзе насуперак гэтай традыцыі. Вось гэтыя людзі, которые трымаюцца традыцый старцаў. Да, вот. Такі канфлікт быў Хрыста з фарысеямі. Чаму ты і твае вучні не трымаюцца традыцыяў старэйшын? Яны не задумваюцца, ці старэйшыны ўвогуле мелі рацыю, ці это своечасова. Яны былі правы тады, але зараз, можа, не, ўсё памянялася. Іншыя часы, да. Вот людзі такімі катэгорыямі не думаюць. Вот. Трэба трымацца таго, што нашыя старэйшыны там прапаведвалі ці рабілі. І Христос, ён як бы не пасуе да катэгорыі такіх людзей. Таму што ён не так выконвае шабат, як яны. Ён па-іншаму разумее. Ён здольны цуда рабіць. Ён будзе размаўляць, благаслаўляць дзяцей, з дзяцьмі быць, а это не прынята было. Ён будзе з жанчынамі, з самаранкай размаўляць, а гэта не прынята. Ён будзе з мытнікамі сядзець за сталом, з грэшнікамі, а гэта таксама не пасуе, так ніколі не рабілі. Ну, і вот такія асноўныя рысы я асабіста бачу, яны характэрныя для натоўпаў. Катэгорыя вучняў – это зусім другая катэгорыя. Хто такія вучні? Ну, адразу трэба сказаць, што вучні – это не толькі апосталы. Апосталы значыць, што яны пасланыя, і Христос выбірае апосталаў з вучняў. Вучняў было намнога больш. Гэта сотні людзей былі, і там былі таксама жанчыны, не толькі мужчыны. Вучні гэта не толькі біскупы, не святары, не дыяканы. Па сутнасці вучні гэта і ёсць хрысціяне. Тое, што людзі збіраюцца вакол Хрыста, там маса разных прычын, чаму яны збіраюцца вакол яго. Ірад, который ненавідзеў Хрыста і будзе адказны за ягонае забойства, ён таксама хацеў бачыць Хрыста. Тое, што вакол яго збіраюцца, гэта яшчэ ні аб чым не гаворыць. Тое, што людзі заходзяць у святыню, гэта яшчэ ні аб чым не гаворыць. Вучні, вот это вот ужо нешта значыць.
Таму што вучні гэта такая катэгорыя, которая пакарылася яму. Ён для іх стаўся важны. І яны зрабілі выбар, што яны хочуць яго слухаць. Вот калі я як святар прапаведваю, то чаму мяне слухаюць людзі ў святыні, у касцёле? Не ўсе слухаюць. Але нейкая катэгорыя людзей даволі вялікая слухае. Это дарослыя людзі, таму што яны мне вераць. Таму што яны ў нейкай ступені, так можна сказаць, прынялі мой аўтарытэт, пакарыліся майму аўтарытэту. У гэтым ёсць свае плюсы-мінусы. Таму што калі я памыляюся, то гэтыя людзі, магчыма, таксама пачнуць памыляцца. Але так ёсць, мы так пакараемся аўтарытэту, і тады мы слухаем тых людзей, которые для нас важныя. Калі гэта бацькі, мы паслухмяныя бацькам. Калі гэта для некага куміры, лідары, мы ім паслухмяныя. І ў гэтым сутнасць якраз такі адносінаў настаўнік-вучань. Канешне, нашыя школы ўжо не адпавядаюць гэтай тэме, это скарэй у старажытнасці было. Школа, ў прынцыпе, яна толькі для ведаў, а там трошка іншае было. Это было пытанне адносінаў. Калі ты у школе нейкага філосафа, Арыстоцеля, Платона, Сократа, ты не мусіш тут быць, ты не абавязаны. Цябе ніхто не пагоніць сюды. Это наадварот, это нейкая прывілегія. І это твой выбор. Ты слухаеш такога Сократа, і ты пачынаеш яму верыць. Так было ў старажытнасці, што гэта чалавека ёсць нейкая дзіўная мудрасць, і я хачу гэтаму навучыцца. І это катэгорыя вучняў. І людзі збіраюцца вакол Хрыста, вучні. Это не Христос іх прызваў быць вучнямі. Яны самі зразумелі, што яны хочуць імі быць. А з вучняў Христос ужо паклікаў апосталаў і даў ім заданне. Это яшчэ іншая трошку катэгорыя. Дык чым адрозніваюцца вучні ад натоўпаў? Тым, што яны настолькі пакарыліся Хрысту, настолькі ён стаў для іх важны, што яго аўтарытэт ён закрыў тэму традыцый, ён прысланіў тэму уласнай выгады, сенсацыйнасці і так далей. То есть ён для іх стаўся важным. І вяртаемся да нашай тэмы. Навошта нам Біблія? Біблію не будуць чытаць і пазнаваць людзі, которые не пайшлі ў напрамку, каб стаць вучнямі Христовымі. Которые не прынялі для сябе рашэнне, што я хачу яму пакарыцца, я хачу вучыцца, пазнаць нешта, для мяне важна тое, што ён гаворыць. І не здзівіцеся, што большасць католікаў, яны не ў катэгорыях вучняў Христовых. І таму ім Біблія ў паміне не патрэбная. Яны жывуць традыцыямі. Іх навучылі, што трэба хадзіць у нядзелю на імшу, трэба спавядацца пару разоў на год альбо хоць і раз на месяц, трэба хадзіць на нейкія набажэнствы, адмольваць нейкія малітвы, і людзі верна выконваюць гэтыя пункты. І пасля ўзнікае пытанне, што ты, ксёндз, ад нас яшчэ хочаш, Александр? Што ты мурыжыш нам голову? Мы ўсё верна выконваем, мы ў прынцыпе цяжка не грашым, мы блудом не займаемся, магіяй не займаемся, ў прынцыпе ўсе прадпісанні збольшага выконваем. Што ты ад нас хочаш? І гэта катэгорыя, гэта не вучні. Да, можа, неблагія людзі. Да, лепшыя, чым у свеце, которые страшныя рэчы робяць, але гэта не вучні. Вучні – гэта тыя, для каго Христос становіцца аўтарытэтам. І вучань хоча ведаць, што гаворыць мой настаўнік. Таму што яму трэба ў гэтым разабрацца, і ён хоча, каб навука настаўніка на яго паўплывала. Это ёсць вучань і паслядоўнік. У Бібліі, калі мы чуем, што многія людзі ідуць за Христом, сляпы з Єрихона здароўлены ўстаў і пайшоў за ім. І пан Езус таксама прызывае за ім ісці, гучыць гэты матыў, то гэта часта ў двайным сэнсе. Ісці ў сэнсе фізічным, бо пан Езус хадзіў па розных гарадах і вёсках, і людзі за ім таксама хадзілі, в сэнсе такім фізічным, але таксама пайсці за ім гэта значыць наследаваць яго.
Гэта значыць увайсці ў гэтую школу, у гэты працэс. Ты яго слухаеш, ты прабуеш разабрацца. Вот апосталы, калі не разумелі, яны пытаюцца: Господі, а што ты хацеў у гэтых прыпавесцях сказаць? Ім было это цікава. Натоўпы яны не зразумелі і не зразумелі, бо яны не зацікаўленыя. А вот апосталам цікава, дык а пра што ж ты гэта такое гаворыш? Да. То есть вучань ён слухае, ён прабуе разабрацца, і пасля ён прабуе, каб пачутае і зразумелае неяк там уплывала на яго жыццё паводле гэтага жыць. І таму большасць людзей, калі не ў гэтых катэгорыях, ім Біблія рэальна не патрэбная. Навошта? Калі яны не хочуць пазнаваць свайго настаўніка. Ён для іх не стаўся настаўнікам. Я памятаю, як мяне вельмі ўразіла, для тых, хто яшчэ не ведае, в свой час 11 гадоў служыў у калоніі. Мяне ўразіла адно такое, можа, і простае навяртанне аднаго з маіх падапечных. Чалавек сядзеў за забойства, быў даволі такі, няпросты, суровы. Там частенька яго трымалі ў адзіночнай камеры, бо ён вечна парушаў рэжым. Такі баявы, скажем так, быў зэк. Ён перажыў навяртанне вельмі глыбокае, і ён зразумеў свае памылкі і стаў маліць Бога. Бог, памажы мне. У яго было шмат хваробаў: туберкулёз, наркаман, залежнасць, родныя. Стаў маліцца за родных, за брата, каб таксама там крымінальныя былі, каб не прыйшлі у гэтае страшнае месца. І ў пэўным моменце ён распавядае, там недзе на прагулкі ў турэмным дворыку, ён хадзіў так, маліў: Бог, памажы мне то, памажы мне сё, памажы маім родным. Это катэгорыя бізнеса, да, Бог, дай мне то і то. І раптам у яго ўзнікае пытанне: Бог, а ты ад мяне нечага хочаш? Я табе нешта магу даць ці не? І ён сам здзівіўся гэтаму пытанню, што яно такое нарадзілася: Бог, я хачу табе паслужыць. Я хачу быць карысным для цябе. Што я для цябе магу зрабіць? І пасля ён сам здзівіўся гэтаму пытанню. Ён кажа, я сам такі ў шоку, што я магу даць Богу? Ён жа Бог. У яго ўсё ёсць, ён жа ж не я. І тады Дух Святы хіба што ўпершыню да яго прамовіў і сказаў: да, я хачу, каб збавіліся ўсе. І ты мне дапаможаш у гэтым. І ён пачынае евангелізаваць у туберкулёзнай бальніцы, ён пачынае служыць так, як можа ў калоніі, там яшчэ многія годы, сколькі ён там знаходзіўся. І мяне што ўразіла? Нават не тое, што нейкім містычным спосабам Дух Святы прамовіў да яго, я не бяруся разбіраць это. Ці ён выдумаў, ці сачыніў, ці так далей. Да, веру, што, канешне, это Гасподзь. Але што мяне ўразіла? Гэтае пытанне, которое ўзнікла. Бог, не толькі ты мне, оказывается, павінен, але я для цябе нешта магу зрабіць. Ты, Бог, як думаеш? Ты, Бог, які твой характар? Чаго ты ад мяне чакаеш? Чым я табе магу быць карысным? І я так этому уразіўся, што я ад веруючых такіх рэчаў не чую. Не пытанне таго, што Дух Святы прагаварыў, а то, што сапраўды, калі ты становішся хрысціянінам, там, дзе ўпершыню Біблія гаворыць пра хрысціянаў, это дзеі апостальскія, там напісана, што вучняў Хрыстовых назвалі хрысціянамі, у Антыёхіі ўпершыню. Хрысціяне – это не тыя, хто хрысціўся. Цябе прыняслі тваё цела, ты нават не пыталіся, у цябе пахрысцілі, там грошы ксяндзу заплацілі, будь здароў. Всё, ты хрысціянін, у кнігу запісалі, павіншавалі, падарункі там і так далей. Хрысціяне – гэта тыя, хто стаўся вучнямі Хрыстовымі. Я памятаю, так уразіўся, што я так мала гэтага чую. Сярод людзей. Да, што так мала веруючых на самой справе, яны задаюць такія пытанні. І калі такія пытанні не ўзнікаюць, то само сабой навошта там Біблія? Тады само сабой не дурыце мне галаву. Я выканаю ўсё, што там павінен выканаць, на імшу буду хадзіць, спавядацца час ад часу, маліцца нешта там. І да, з такімі схемамі Біблія не патрэбна. Уяўляеце сабе, як я калі вучыўся ў свой час, памятаю, у Гродна, у Гародні, і
прысылалі пісьма мне блізкія людзі, мама прысылала, там яшчэ некалькі чалавек. Я нават не магу уявіць, каб я гэтыя пісьма не чытаў. Вот прыходит тебе письмо от близкого человека, вот, которого ты любишь, который для тебя важный. Так, ну, мало того, что я их читал, так я их себе и заховывал там недзе. По сегодняшний день некоторые письма заховываются. Ну, потому что это человек для тебя близкий, важный. И теперь пытание. Як, вот, ідучи ў напрамку, пазнання Бога, волі Божої, от задаючи те питання, що ти Бог думаєш, як можна пазнавати Його, не читаючи того, об чим Він проповідував? Як це можна? Як хімік може бути хіміком, не читаючи книги по хімії? Як комуністи могли бути комуністами, не читаючи прац Леніна, Маркса? І, само собой, немагчыма быць хрысціянінам так усур'ёз, да, калі ты не зацікаўлены тым, што прапаведваў Христос. Гэта нейкі вялікі абсурд. І святы Іеранім, который прысвяціў сваё жыццё перакладу Бібліі на тагачасную жывую латынь, ён сказаў знакамітыя словы, і хрысціяне многие стагоддзі паўтараюць гэтыя словы, саборы. Хто не ведае пісанняў, той не ведае Хрыста. І гэта абсалютная праўда. Калі мы хочам пазнаць Хрыста, мы павінны будзем ведаць пісанне. Без гэтага няма пазнання Хрыста. Ну і цяпер як пазнаваць Хрыста? Канешне, з некаторымі Гасподзь напрамую гаворыць. Яны містыкі. Дух Святы неяк адкрывае. Да, ёсць такія гісторыі. Я асабіста не містык. У мяне было пара момантаў, ці там дзесятак, можа, якіх момантаў, калі выразна Гасподзь прагаварыў, і я разумеў, што это ён. Ну, але это не так многа, улічваючы, што там я амаль што ўжо паўстагоддзя пражыў. Вось, таму я не лічу сябе містыкам. І для мяне самы фундаментальны момант пазнавання майго настаўніка і пана, пазнавання голасу майго пастара – гэта святое пісанне. Без гэтага я яго не магу ведаць, не магу пазнаваць. Думаю, што гэта логіка даволі простая. У Евангелія ад Яна, 7 раздзел, 16-17 верш гучыць. Там канфлікт Хрыста з фарысеямі, з лідарамі ізраільскага народа, і ён ім адказвае. Езус ім адказаў: «Маё вучэнне не маё, а таго, хто паслаў мяне, значыць, Айца Нябеснага. Калі хто хоча выконваць волю Яго, той даведаецца, ці ад Бога вучэнне, ці я сам ад сябе гавару». Вельмі класны тэкст. Пан Езус кажа: калі ёсць жаданне выконваць волю Айца, вот як этот зэк, который сказаў: «Бог, што ты думаеш, што я для цябе магу зрабіць?» Калі ўзнікае гэтае жаданне выконваць волю Айца, ты пазнаеш яго вучэнне раней ці пазней. Людзі пачынаюць вывучаць Біблію, і это складаны працэс, там многа пытанняў, это шмат чаго незразумела, але я бачу, што калі ёсць у сэрцы, вот, што я хачу пазнаць, раней ці пазней людзі пачынаюць разумець Біблію, пачынаюць разбірацца. Мне асабіста это такая радасць майго святарскага сэрца, што я ўжо тут у жыцці, я бачу, як пажынаю плады сваёй працы. Я гэтаму радуюся, таму што як бачу, як людзі адкрываюць Слова Божае праз розныя рэкалекцыі, семінары, і дзякую часам мне і кажуць, што мы ўрэшце, от прайшоў этот час, і мы ўрэшце пачынаем нешта разумець, бачыць, нейкі смак адчуваць гэтага. Мы ўжо без гэтага як-то і не ўяўляем свайго жыцця. Вот. І я бачу, што сапраўды так ёсць. Той, хто хоча выконваць волю Божую, той пачынае разумець Слова. Другі тэкст з Евангелія ад Яна, это 14 раздзел, 15 верш, пан Езус кажа: «Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі».
Калі я для вас важны, да, вы будете разбирацца ў гэтых запаведях, прабаваць іх пазнаць і захоўваць іх. І ўвага, запаведзі гэта не 10 пунктаў, да которых мы прывыклі. Не забівай, не чужалож, не крадзі, гэта намнога больш. Запаведзі гэта ўсё тое, што сказаў Христос. І гэта намнога больш, чым 10 пунктаў. От задайце сабе пытанне, да, для каго Христос увогуле 3 гады прапаведваў? Няўжо ён мог нешта рабіць пустое і малаважнае, што ў прынцыпе, на што мы можам махнуць рукой, плюнуць і сказаць: ай, гэта не маё. Вот для чаго Христос 3 гады хадзіў па гэтай зямлі і прапаведваў? Ён перш за ўсё прапаведваў, это асноўная задача ягоная была, не цуды рабіць і рашаць людскія праблемы. Гэта, між іншым, важна было, між іншым, але галоўная задача прапаведваць. Былі нават моманты, калі Хрыста шукаюць людзі, таму што чакаюць ад яго цудаў, а ён пакідае гэтыя мясціны, ідзе ў другое месца і кажа: мне трэба і ў другіх гарадах прапаведваць, бо я дзеля гэтага прыйшоў. І вот Христос кажа: калі любіце мяне, будете выконваць мае запаведзі. Да. І Святое Пісанне часам кажа запаведзі, часам запаведь, як адна. Таму што ўсё, што сказаў Христос, это важна. Это адна вялікая запаведь. Тут няма рэчаў меншых, важных, неважных, пустых. Пан Езус не мог нічога ляпнуць, не падумаўшы. Так сказала некалі моя сяброўка. І это правда. Калі любіце яго, для вас это становіцца важным, і вы пачынаеце Слово Божие пазнаваць. Калі вы занятыя толькі сабой, тады Слово Божие вам таксама не патрэбна. Логіка прасцейшая. І яшчэ адзін такі момант. Так, ёсць адна такая страшная ілюзія, которая многім з нас перашкаджае прыйсці да Бібліі, адкрываць яе. Гэта ілюзія нашай пабожнасці і традыцыйнасці. Нам здаецца, што калі мы ўжо молімся і выконваем нейкія там пункты, як я казаў, імша, споведь, камунія, то мы прям-такі з Богам. Гэта вялікая ілюзія. Колькі людзей такіх ёсць, што яны ходзяць гадамі ў касцёл, выконваюць усе гэтыя нашыя такія традыцыйныя пункты, імша, споведь, камунія, набажэнствы, і ў іх жыцці абсалютна нічого не мяняецца гадамі. Чаму? Таму што яны не ведаюць замыслаў Божых, яны не збіраюцца мяняцца, яны не бачаць, у чым трэба мяняцца. Яны не ведаюць гэтага вучэння Христовага і не збіраюцца ведаць, яны проста выконваюць пункты. Паўтаруся, это не такія страшныя грэшнікі, як тыя, хто там часта ў турмах сядзяць, злодзеі і так далей. Але таксама фарысеі не былі такімі страшнымі грэшнікамі. Яны не былі блуднікамі, яны не былі забойцамі. І разам з тым яны былі сляпымі. І Гасподзь іх называе грабамі, мёртвымі людзьмі, которые толькі знешнюю маюць абалочку праведнасці. І якраз такі гэтыя фарысеі, которые былі праведнікамі знешнімі, у кавычках, яны Хрыста і здрадзілі, яны ў паміне яго нават не распазналі. І это вялікая для нас ілюзія. Калі нам часта здаецца, што мы нашымі традыцыямі і пабожнасцю мы можам прыкрыцца і ўсё тады нармальна. Не. Галоўная задача – гэта пазнанне нашага Господа. Пахвалёны Езус Христос.